Расія не спыняе забойстваў. Ракета трапіла ў гандлёвы цэнтр у Кременчуку, што на Палтаўшчыне. Унутры цывільнага аб'екту было больш за 1000 чалавек. А лукашэнкаўскія міліцыянты працягваюць выслужвацца. Паводле выдання «Флагшток» у Гомлі разагналі людзей, якія намагаліся зладзіць свята з падарункамі для дзетак уцекачоў з Украіны. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітаўт Ціўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Лідары Вялікай сямёркі сур'ёзна занепакоеныя абяцаннямі Расіі перадаць Беларусі ракеты з ядравым патэнцыялам. Між тым, Міністэрства абароны Ўкраіны канстатуе, Масква нарошчвае вайсковую прысутнасць на тэрыторыі Беларусі. Ці плануе Крэмль ізноў уцягнуць нашу краіну ў вайну, разбіраўся Антон Каменскі. Кіраўнікоў установаў і арганізацый Гомельскай вобласці папярэдзілі. Расійскія войскі могуць вярнуцца. Такую інфармацыю распаўсюдзіла галоўнае ўпраўленне выведкі Міністэрства абароны Ўкраіны. Ведомства падкрэслівае, Масква зноў нарошчвае вайсковую прысутнасць у Беларусі. Але ці плануе Кремль чарговы наступ на Украіну з нашай тэрыторыі? На текущий момент я не вижу той группировки сил, которая способна повторно начать наступление с севера. И в реале, это могут быть беспокоящие действия, так называемые. То есть это такая, даже не вяло текущая война, а приграничные перестрелки. Паводле украінскага Мінабароны, расейцы плануюць перакінуць у Баранавічы 10 самалётаў нібыта для патрулявання ў межах супольнага навучальна-баявога цэнтру. Між тым, маніторынгавая група беларускіх аюн напярэдадні зафіксавала пачатак трэнавальных палётаў беларускіх паветраных сілаў на Баранавіцкім аэрадроме. Расійскія самалёты учора бачылі над Быхавам і ў Клімавіцкім раёне. У Мазырскім раёне заўважылі перамяшчэнне расійскіх комплексаў С-400, а ў Гомлі цягнік з самаходкамі і танкамі. Пускі расійскіх ракетаў былі зафіксаваны ў Мозырскім і Салігорскім раёнах. Магчыма, менавіта гэтыя ракеты прыляцелі учора ў жылыя дамы Кіева. Кремль ізноў намагаецца ўцягнуць Беларусю сваю авантуру, перакананы прэзідэнт Украіны, які звяртаецца да беларусаў. Вас втягивают в войну. И даже активнее, чем это было в феврале и в весенний месяц. В Кремле за вас уже все решили. Ваши жизни для них ничего не стоят. Но вы не рабы и не пушечное мясо. Вы не должны умирать. И вы в силах не дать никому решать за вас, что вас ждет дальше. Падставай для такой заявы магло стаць абяцанне Крамля паставіць Менску ракеты з ядравымі боегалоўкамі. Але ці гатовы Лукашенко уступіць у вайну? Лукашенко не готов вступать в войну. Армия его тем более не готова вступать в войну. Она деморализована еще больше российской. И белорусы абсолютно не хотят воевать с нами. Но Путину необходимы все эти громкие заявления для того, чтобы сковывать наши войска на северной границе Украины, для того, чтобы меньше перебрасывали резервов в сторону Донбасса, в сторону юга. Пакуль жа, паводле украінскага генштабу, Масква вывезла з нашай краіны 20 вагонаў боепрыпасаў. Если россияне вывозят с Беларуси снаряды белорусской армии, то значит, что не так нужна им сама белорусская армия для агрессии. Так бы они, наоборот, бы ее накачивали определенными средствами вторжения. Тым часам дэпутаты Верховнай Рады унеслі законапраект аб узмацненні мяжы з Беларуссю. Яны прапаноўваюць узмацніць сродкі абароны, у прыватнасці стварыць шэраг мінных палёў. Антон Каменскі, Белсат. Ва ўкраіне не спыняюцца абстрэлы. Расійскія войскі нанеслі ўдар па горадзе Кременчук Палтаўскай вобласці. Ракеты прыляцелі ў будынак гандлёвага цэнтру Амстор, дзе на той момант было больш за 1000 чалавек. 10 асобаў былі забітыя і яшчэ прынамсі 40 чалавек пацярпелі. Пра здарэнне паведамілі гарадскія ўлады. У выніку абстрэлу загарэўся агонь
на плошчы больш як 10 тысячаў квадратных метраў. На месца здарэння прыбылі пажарнікі, медыкі і паліцыя. Удары нанеслі па Харкаве і в обласці таксама. У выніку абстрэлаў там загінулі прынамсі 4 асобы. І яшчэ як мінімум 19 былі параненыя, паведаміла дарадца старшыні абласной вайсковай адміністрацыі Наталля Попова. Праз ракетны удар па Адэскай вобласці ўначы пацярпелі 8 асобаў, сярод іх адно дзіця. Сігналы паветранай трывогі гучалі ў 12 вобласцях Украіны. Праз адсутнасць харчоў і пральнага парашку распаўся Савецкі Саюз. Нагадаў сёння Александр Лукашенко чарговай дэлегацыі маскоўскіх гасцей і абяцаў, што Беларусь выканае ўзятыя абавязанні ў імпартазамяшчэнні. На фоне размоваў пра новыя вытворчасці не цешыць сітуацыя на старых. Гэтак, паводле Белстату, да траўня рэальныя заробкі беларусаў упалі на 5,7%. Юлія Цяльпук падрабязней. Наступствы вайны і санкцыяў адчулі прадстаўнікі беларускай галіны высокіх тэхналогіяў. Рэальныя заробкі там у першыя 5 месяцаў зменшыліся амаль на 22%. Падзенне пасля сакавіцкага росту курсу еўра і долара, да якіх прывязаныя выплаты ў рублях, толькі адна з прычынаў, ананімна распавёў IT-адмысловец. Другая... Шмат людзей сур'ёзнага ўзроўня, то есть больш высокого, яны з'язджаюць. То бок новыя, якія прыходзяць у галіну, у них, конечно же, невялічкія заробкі. І калі нават там прыток нейкіх новых людзей, напрыклад, з іншых сфер у IT ідзе, то ён кампенсуецца адтокам якраз тых, хто зарабляе нашмат больш. Таму сярэдні заробак можа падаць. Сёлета да пачатку вайсковай агрэсіі Расіі, у якую уцягнутая Беларусь, плынь ахвочых рэлакавацца айцішнікаў ішла на спад. Пасля 24 лютага многія прадстаўнікі індустрыі, рэзервісты ва ўзросце да 27 гадоў атрымалі позвы з ваенкаматаў, як і іншыя беларусы. Хутчэй за ўсё, гэта была такая рэгулярная працэдура, але ж вы разумееце, што на таком фоне гэта адразу азначала велізарную хвалю тых, хто цікаў вось проста, каб не загрэблі ў войска. Сярэдні налічаны заробак беларуса ўсё адно ўтрая ніжэйшы, чым заробак айцішніка – 1573 рублі. Без уліку інфляцыі сёлета ў 5-м месяцы ён вырас амаль на 11%, калі параўнаць з траўнем 2021 года. У рэальным выразе знізіўся амаль на 6%. Найбольш адчувальна заробкі паменілі ў нафтахіміі, кажа эканаміст Алексей Харкевич. В первую очередь потому, что санкции ввели в эти отрасли, и маржинальные самые рынки для нас отпали. То же самое это нефтепереработка, МНБЗ раньше поставлял на Украину. Паводле эксперта, інфляцыйны ціск у летнія месяцы спадзе дзякуючы больш танным сезонным харчам. У апошнім квартале года адчуем рэальныя наступствы санкцыяў, уведзеных за ваенную агрэсію. Але ў цэлым інфляцыя і золатавалютныя рэзервы не перакрочаць чырвонай рысы, кажа эканаміст. Александр Лукашенко акцэнты расстаўляе зусім інакш. Мы в полном объеме востребованы на российском рынке. Сегодня уже вопрос не стоит, как продать, как это было раньше. Сегодня стоит вопрос, как удовлетворить спрос, прежде всего, нашей России, огромной страны, по тем товарам, которые мы производим. Лукашенко заявіў, што дамовіўся з Пуціным пра тое, што Беларусь узялася за 10 кантрактаў па імпартазамяшчэнні для Расіі і яшчэ 5 па вытворчасці з расійскіх камплектуючых для вонкавага рынку. І рэзюмаваў, што калі не атрымаецца, будзе недазволенасць людзей. И повторим то, что было при распаде Советского Союза. Юлія Цяльпук, Белсат. Студэнтка Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту Тацяна Барысава абвясціла сухую галадоўку проста пры ўваходзе ў навучальную установу. Яна сцвярджае, што адміністрацыя не забяспечыла дастатковай колькасці заняткаў для аднаго з навучальных курсаў. Студэнтка патрабуе, каб універсітэт выканаў адукацыйную паслугу ў поўным аб'ёме, а таксама выплаціў ёй грашовую кампенсацыю. Есть целый курс, называется проект первого года, по которому не было проведено ни одного группового контактного занятия, кроме вводного в декабре. Вот. Тогда как в плане, единственный план, который существует, вот он указан на сайте, и в нем есть целых 32 занятия, из них 24 групповых и 8 индивидуальных. У меня нет вопросов по индивидуальным
Это я с научным руководителем, каждый сам разговаривает, это совсем другое. Но вот этих 24 часов не было. С начала пандемии мы приняли решение о том, что у нас не будет групповых занятий, как и другие высшие учебные заведения европейского пространства, и Литвы в частности. Данный курс был проведен частично онлайн, частично офлайн, без групповых занятий лекционных, где необходимо собирать группу, а в индивидуальном формате. Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту заявіла, што дазволіць Тацяне Барысавай прайсці гэты курс яшчэ раз без дадатковай аплаты. Што да грашовай кампенсацыі, то універсітэт можа выплаціць яе толькі паводле судовай пастановы. Грамадзянка Расіі Сафія Сапега, асуджаная ў Беларусі на 6 гадоў калоніі, напісала хадайніцтва аб памілаванні да Лукашэнкі. Пра гэта расійскай службе BBC распавёў адвакат Сафіі Антон Гашынскі. Гэтак, Сафія Сапега просіць вызваліць яе ад адбывання тэрміну або замяніць яго на больш мяккі. Яна патлумачыла свой удзел у адміністраванні тэлеграм-каналу «Чорная кніга Беларусі», дзе публікаваліся звесткі пра беларускіх сілавікоў, трапляннем пад, цытата, «уплыў дэструктыўна настроенай групы асобаў». Яна адзначыла, што хоча быць побач з бацькамі. Гэта другая просьба аб памілаванні ад Сафіі Сапегі. Ва ўкраіне застаюцца мільёны тонн збожжа, якія ўсё яшчэ могуць палегчыць харчовы крызіс і перадухіліць голад у краінах Азіі ды Афрыкі. Праз заблакаваныя расійскімі сіламі марскія парты свет страціў доступ да аднаго з найбуйнейшых экспарцёраў збожжа. У той жа час журналісты знаходзяць усё новыя доказы таго, што на акупаваных тэрыторыях расейцы крадуць украінскае збожжа, якое пасля прадаюць як расійскае. Спадарства ўжо зараз праз момант падрабязней пра гэта ў матэрыяле, пасля чаго мы працягнем нашу студыю Белсат. Не менш за 400 тысяч тонн збожжа Расія вывезла з акупаваных тэрыторыяў Украіны. Такія лічбы называе Украінскае міністэрства аграрнай палітыкі і харчавання. І дадае, дакладна сказаць, што з астатнім збожжам, а гэта каля мільёна тонн, можна будзе толькі пасля дэакупацыі. У акупаванай Расіі ўкраіне крамлёўская армія канфіскуе збожжавыя запасы і абсталяванне. Некаторым гэта нагадала цёмнае мінулае, часы канфіскацыі ўраджаю саветамі і спусташальнага голаду 1930-х гадоў. Сёння расійская артылерыя абстрэльвае збожжавыя склады ва ўкраіне наўмысна. Журналісты BBC звязаліся з больш чым 200 фермерамі з акупаванай Расіяй тэрыторыі. Толькі некалькі пагадзіліся размаўляць. Адзін з іх сведчыць, што расейцы скралі ягонае збожжа, а акрамя гэтага разбурылі памяшканні і знішчылі абсталяванне. На 2 скрадзеных зернявозах былі пастаўленыя GPS-трекеры. Яны паказалі, што тэхніка спачатку апынулася ў Крыме, а потым і ў Расіі. Украінскія эксперты сцвярджаюць, што скрадзенае зерне змешваецца з расійскім і экспартуецца з расійскімі сертыфікатамі. Адным з пакупнікоў называется Турция, хотя сама Турция это адмаўляе. Тым часам збожжавыя сховішчы свабоднай Украіны ўжо не ўмяшчаюць прызначаны для продажу ураджай. Мы разумеем, што ёсць праблема, але я думаю, што ёсць жа дзяржавы ў свеце. Чаму яны нічога не бачаць, нічога не разумеюць? Трэба ж, каб дапамагалі нам трохі. А як мы самі? Ёсць сусветныя дзяржавы, ёсць Еўразвяз, ёсць Злучаныя Штаты Амерыкі. Трэба, каб яны дапамагалі нам. Ёсць Турцыя, якая кажа, што дапаможа. Але ці дапаможа? Ну, мы думаем, што так. Але хто яго ведае? Чарнаморскія парты, праз якія збожжавыя культуры з Украіны адпраўляліся за мяжу, ужо некалькі месяцаў як заблакаваныя расійскімі сіламі. А праз тое, што Украіна ёсць адным з найбуйнейшых пастаўляльнікаў збожжа ў свеце, эксперты прагназуюць абвастрэнне голаду, сацыяльныя хваляванні і ўсплёск інфляцыі. Свет чакае жорсткі харчовы крызіс і голад. Голад у многіх краінах Азіі і Афрыкі. Услед за дэфіцытам харчоў немінуча прыйдзе палітычны хаос, што можа прывесці да падзення многіх урадаў і краху многіх палітыкаў. Са сваімі замежнымі партнёрамі Украіна пачала пільна шукаць спосабы вывазу збожжа праз заходнія межы з Польшчай, Славаччынай, Угоршчынай, Румыніяй і Малдовай. Аднак часу на альтэрнатыўныя варыянты няшмат. Недахоп харчоў у свеце павялічваецца. Наступствы вайны ва ўкраіне ўжо адчулі і без таго ўразлівыя пласты насельніцтва ў рэгіёне Блізкага ўсходу і Паўночнай Афрыкі. Напрыклад, у Ліване, дзе 80% насельніцтва жывуць за мяжою беднасці. Жыхары рэгіёну баяцца, што не змогуць дазволіць сабе харчавацца так, як раней.
Мы боимся росту ценаў, асабліва на муку. Гэта будзе вялізны крызіс, асабліва для ўладальнікаў пякарняў. Мы нясем страты, і ніхто іх нам не кампенсуе. Пры гэтым мы не можам падняць цану на хлеб, бо людзі ў газе сутыкнуліся з блакадаю і цяжкімі абставінамі. Адказнасць за сусветны харчовы крызіс краіны Вялікай Сямёркі афіцыйна ўсклалі на Расею. Расея свой удзел, вядома ж, адмаўляе. Шматлікія заклікі разблакаваць парты ігнаруе.